Гэта творчая кухня, сумесны праект Еўрарадыё і беларускага пэн-цэнтра. Шмат вады ўцякло з мінулай размовы пра літаратуру, якая адбывалася на Еўрарадыё. На жаль, няма больш нашай мінскай студыі і ўвогуле карпункта. На жаль, ліквідаваны па ініцыятыве Міністэрства юстыцыі беларускі пэн-цэнтр, але размовы пра літаратуру вяртаюцца, таму што ёсць тое, што праходзіць, а ёсць вечнае. Гэта творчасць. Сустракайце нашу госцю, пісьменніцу Еву Віжнавец. Яшчэ раз добры дзень. Што ж, думаю, не будзем перагаворваць кавалак пра тое, Ева ці Святлана, хаця ён быў вельмі класны і мне вельмі спадабаўся. Але затое у нас узнікла дыскусія, як перакладаць ці не перакладаць Ева Віжнавец на рускую мову. Гэта будзе праз А ці праз О, а вось назву кнігі «Па што ідзеш воўча». Мы пакінулі, канешне, у анонсах рускамоўных на арыгінальнай мове, але як можна было б яе перакласці на рускую? Я думаю, што гэта перакласці немагчыма. Як бы зараз ёсць такія намёткі, што мяне перакладалі на чэшскую, нямецкую, і хаця гэта было цудоўна, я думаю, што гэтую кніжку вельмі складана перакласці на якую-нибудь мову, таму што яна ўвесь час поўная нейкіх метаспасылак, метацытат, яна апісвае нашу рэчаіснасць. І прычым гэтая рэчаіснасць глыбока закарэненая ў нашых забабонах і нашай традыцыі. Яно не так лёгка пераносіцца на іншую глебу. Хаця па-нямецку вельмі добра гучыць беларуская тапаніміка, бо і ў нас і ў немцаў ёсць цудоўная фрыкатыўная г. Так што як перакласці на расійскую, я не ведаю. Ну, гэта, канешне, класна, вось, але ці не... Камы-глядзешы... Вось у мяне чоткая асацыяцыя з камы-глядзешы, але я ведаю, што ў польскай мове гэта квовадзіс, а не камы-глядзешы, да? То бок гэта адсылка вось менавіта да гэтай фразы Ісуса Хрыста, сказаная апосталу Петру, так? І, в прынцыпе, камы-глядзешы, але воўча. Воўча. Таму што гэта беларуская прымоўка. Яна гучыць так: па што ідзеш у воўча, а воўча адказвае: па астатняе. Значыцца, што ён прыйдзе і забярэ ўсё, і зноў жа адсылка да Бібліі, што у неімушчага адбяруць, а багатаму дадуць. Мудры беларускі народ. Так вось пра што я хацеў запытацца, ці не ёсць тут такое штучнае звужэнне аўдыторыі? Я ўпэўнены, што рускамоўнаму свету таксама варта было б прачытаць гэтую кнігу, але мы адразу ад пачатку іх вось сутыкаем з назвай, магчыма, незразумелай крыху. Ідзеш, я вось уяўляю гэта, воўча, што? Не буду браць, не буду чытаць. З іншага боку, я згодная з вамі. З іншага боку, я падумала так, што мы ўвесь час стараемся думаць, як жа ўспрымуць расейцы. Гэта з аднаго боку вельмі важна, а з другога боку нам пара думаць, як нас успрымуць беларусы. Я не думала, што гэтую кніжку будуць перакладаць на іншыя мовы. Мяне гэта не цікавіла, калі шчыра кажучы. Я хацела напісаць, як бы гэта сказаць, я хацела зрабіць выціскі, я хацела зрабіць эсэнцыю з беларускай гісторыі за апошнія 100 гадоў, а можна і не за 100, можа і на болей, таму што там ёсць выхады больш такія глыбокія пласты нашай бяды альбо нашага шчасця быцця беларусамі. Мяне толькі бы гэта цікавіла, каб гэтыя 140 старонак былі прачытаныя беларусамі, каб беларусы азірнуліся на тое, якія 9 улад былі за 100 гадоў нашай гісторыі, бо гэта адбываецца ў 1918-2018 годах. Вось. І каб задумаліся пра тое, што 10-я ўлада нарэшце свая, аказалася да іх не літасцівейшай. І мне здаецца, што я папросту у гэтай колбе, маёй кніжцы, я закрыла усе злыбеды. Усе злыбеды, я так спадзяюся. І што гэтая 10-я злыбеда будзе апошняй. Бо канцэнтраваная бяда, так можна было б сказаць. Можна сказаць у гэтай колбе. Вся бяда, якая адбылася з беларускім народам за апошнія 100 гадоў. Ну, такая пабудова кнігі, так? Праз, ну, не сказаць, што праз асобу, да, бабулі памерлай, але тым не менш вось вся гэтая гісторыя раскрываецца крок за крокам. Але ўсё гэта робіцца ізноў жа на фоне сучасных рэаліяў. Ну, гэта для тых, хто не чытаў сучасных рэаліяў і вельмі сучасных персанажаў. Ці ёсць, дарэчы, вось хацеў сказаць, што галоўная гераіня Рына, да, яна мае праблемы з алкаголем, але засумняваўся найперш у словах галоўная гераіня.
Як вы сама, Ева, лічыце, ёсць галоўная гераіня гэтай кнігі, і калі так, так Рына гэта ці ўсё ж такі, можа гэта бабуля, можа нешта абстрактнае? Я думаю, што гэта галоўная гераіня альбо гэта трыяда верацяно тых жанчын, праз якое праз гэтае верацяно і накручана ўсё. Вось я думаю, што гэтая трыяда это як бы 3 ў адным. Чалавек цягам стагоддзяў, 2 стагоддзяў. Вось я б сказала, што гэта 3 галоўныя гераіні, але не толькі яны, бо галоўным героем там выступае, як я ўжо сказала, суб'ектнасць, боль беларускага народу. Неяк так занадта сур'ёзна гучыць, праўда? Я бы не хацела, каб гэта загучала занадта сур'ёзна, я б не хацела, каб мяне занадта сур'ёзна ўспрымалі, як і маю кнігу. Ну, мне здаецца, што гэта ўжо не залежыць ні ад вас, Ева, не ад вашых жаданняў. Ужо тое, што адбылося, тое, што было напісана і выдадзена, і тое, як гэта пачало ўспрымацца, ну, так это неяк аб'ектыўна. І неяк ўсё гэта гучыць матрыархальна вельмі. Беларусь і беларуская гісторыя гэта тое, што лепш раскрываецца праз лёсы жанчын. Жанчыны жывуць даўжэй. Ну так, 100гадовага Жанчыны мужыка намнога- яшчэ пашукаць у Беларусі. Так, пашукаць конечно. яшчэ і памяць з яго выцягнуць, разумееце? А жанчыны жывуць доўга, і калі палічыць вось гэтых 3 жанчын, то выйдзе, што 100-150 гадоў, 10 гадоў жывой памяці ёсць. Это першае. Па-другое, памятаеце, ў нейкім там 2017, здаецца, годзе ЮНЕСКО прапанавала надаць бабулі як інстытуцыі статус культурнай каштоўнасці, таму што вусную традыцыю асноўным перадаюць жанчыны, і таму што яны доўга жывуць, і таму што яны жывуць пры саменькай зямлі, іх цікавяць самыя зямныя рэчы, таму што яны гадуюць дзяцей у асноўным. У гэтым моманце я хацеў нагадаць, дарэчы, што ў нас жывы эфір, стрым з усімі касякамі і памаркамі, але тым не менш ёсць вялікі плюс у такой камунікацыі. Вы можете, яна можа быць у абодва бакі. Вы можете задаваць нам пытанні там, дзе вы глядзіце нас, і мы будзем на іх адказваць. Ну, гэта, канешне, калі вы глядзіце нас проста тут і цяпер падчас стрыму, але не пасля, там увечары ці заўтра за гарбаткай. Дарэчы, ёсць ужо першае пытанне. Дзякуй. Але дзе набыць, дзе купіць? Ну, гэта даволі стандартнае пытанне, дарэчы, для нашай праграмы. Кніжка прадаецца? Так, кніжка яшчэ ёсць, яе засталося мала, бо другі наклад заканчваецца, так мне сказалі выдаўцы. Пра якія лічбы ідзе гаворка, Ева? Вось, я не памятаю, шчыра кажучы, по-мойму 500 плюс 400. Вось, і я дык сама, калі мне задаюць гэтае пытанне, я раблю так. Я заходжу ў Facebook, заказваю флямбаум, тут жа выскоквае старонка выдавецтва, а на самым версе, звычайна, дзе і як можна набыць гэтую кніжку. Сама я ўжо за другім разам звярнулася купіць, каб не прыйшлось Мінска. І не было праблем з тым, каб яна прайшла за мяжу. І людзі пратэставалі гэтыя спосабы. Можна... Ой, нават у Іллінойс зайшло. Карацей, без праблем можна набыць. Так. Шукайце і знойдзеце. І абражайце. Працягнем яшчэ адной показкай. Вось не разлічвалі вы, Ева, на такі эфект ад кнігі, а ці разлічвалі, не разлічвалі, што перакладаць яе будуць, так? Прынамсі, гэта прагучала цяпер. А ці разлічвалі, што трапіце ў шорт-ліст Гідройца, ну і гэта пажаданне ад беларускага пэн-цэнтра крыху паразмаўляць пра сёлетнюю прэмію? Не, канешне, не. Інакш я б не выступала на кожным рагу, што дайце прэмію нарэшце жанчыне. Я б пасаромілася. Тут можа быць такое супадзенне, што кніга пра жанчын прынясе прэмію жанчыне. Гэта, мне здаецца, суперкомба. Мы заключаем. Цяперашняя моладзь. Мы заключаем пары. Мне здаецца, што ў цяперашніх арганізатараў прэміі ці ў журы проста няма выбара. Ёсць. Не, ну ёсць, канешне, але калі так падумаць, калі яны не дадуць прэмію жанчыне пры такіх раскладах. Калі яны дадуць прэмію, але ж вы ведаеце, што ідзе зубр беларускай літаратуры ў шорт-лісце. І мы, канешне, жанчыны сильно пакрыўдзімся, калі зноў нічога не атрымаем. Ну, але прайграць такому чалавеку, як Андрэй Федарэнка. Я думаў, пра каго з шорт-лісцераў ёсць такое моднае слово размова. Гэта пра Андрэя Федарэнку.
Я абажаю Андрэя Федарэнку. Гэта Глеба, гэта глыба. Я памятаю, што да 4 раніцы не магла адарвацца ад яго аповесці, якая, ў прынцыпе, не з'яўляецца радаснай, пра тое, як чалавек прыехаў, вярнуўся ў вёску, і што яго там спаткала ў гэтай вёсцы. Ёсць заўвага такая: немагчыма вынесці ўсё тое, што перанеслі гераіне, можа таму Рына алкагалічка. Ну, канешне. Менавіта таму. Я вас хацеў запытаць, а чаму насамрэч? Гэта без абезболу гэта Таму. вынесці немагчыма. Патрэбна нейкі абезбол. І памятаеце, вось ірландцы як жа яны п'юць? Яны ж п'юць жа таксама, як мая гераіня. У іх ёсць 2 прымаўкі ў ірландцаў. Не да канца жывыя, не да канца мёртвыя, пра што спявае Эня ў вядомай песні. А другая ёсць: ніколі не цверазей, ніколі не напівайся. І вось падтрымліваць вось гэты баланс дастаткова цяжка, але маёй гераіне гэта ўдаецца. Ірландыя ўвогуле вельмі падобная да Беларусі. Мы калісьці фантазіравалі на гэтую тэму, але побач вялікі магутны сусед. Страшнейшая Месца гісторыя. Асноўны як бы прадукт бульба. Бульба. Да? А як бульба не ўрадзіла, яны масава папаміралі. І голад. Вялікая эміграцыя. Так. Ну, нават даходзіла да таго, што арганізацыі, якія шмат гадоў змагаюцца за незалежнасць гэтых краінаў, маюць абрэвіятуры з 3 літар. Ну, то бок можна прыдумаць вельмі шмат усяго пра Ірландыю і Беларусь, но але тым не менш, сапраўды вельмі падобныя гэтыя краіны. Ева, так як расцэньваеце свае шансы на гідройцу ўсё ж такі? Калі шчыра? Калі шчыра. Цяпер вось з вышыні пройдзеных прэзентацый, прачытаных водгукаў пра кнігу, да, захапленняў. Я не хачу падацца какеткаю, так? Но я бы дала Тані Скарынкінай. Ну што ж, я думаю, што неўзабаве мы пачуем, што на гэтае пытанне ў эфіры Еўрарадыё адкажа сама Тацяна Скарынкіна. Вось будзе гэта камплімент у адказ нейкі ці што-небудзь іншае. Вось, і мы ўжо ў эфіры 15 хвілін, і я думаю, што прыйшоў час папрасіць Еву прачытаць які-небудзь кавалачак з кнігі. Я вырашыла не думаць задоўга, а пачаць адразу з першай главы. Чаму я выбрала гэты кавалак? Таму што яго ніхто не любіць. Ён пачынаецца з таго, як Рына едзе да хаты і п'е у прыбіральні з гарла. Конечно, гэта ніхто не любіць. Мне заўсёды задаюць пытанне, чаму я выбрала такую непрывабную гераіню і чаму я яе не пакарала за тое, што яна алкагалічка кончаная, і чаму яна не выправілася да канца і не збіраецца, па-мойму, выпраўляцца. Я нічога не магу сказаць на гэтае пытанне. Я лічу, што людзі алкаголікі стыгматызаваныя крыху мацней, чым заслугоўваюць, таму што гэта проста пакутлівы і павольны від прыстасавацца да рэчаіснасці, альбо ўцяшы з гэтай рэчаіснасці, альбо, як сцвярджаюць, гэта расцягнены суіцыд. Канешне, доўга гаварыць пра гэта я не буду, але мяне прыцягваюць расцягненыя суіцыды. Ну, мне здаецца, што спроба неяк лічыць ці выпраўляць алкаголікаў, яна мяжуе са спробай лічыць гомасексуалаў, то бок, ну, відавочная стыгматызацыя, і тут я абсалютна згодны. Проста хацеў выказаць сваю шчырую салідарнасць з алкаголікамі. А якая цікавая гэта хвароба. Да чалавека падсяляецца лярва ўнутры, цмок, які пачынае змяняць гэтага чалавека знутры, і ты не ведаеш, дзе лярва, а дзе чалавек, дзе цмок, а дзе чалавек. Ці ж гэта не цікава па-сапраўднаму? І ці ж мы, пісьменнікі, журналісты, не павінны цікавіцца самымі цікавымі рэчамі, нават калі яны чорныя, брудныя і страшныя. Усе цікавяцца смерцю, усе цікавяцца алкагалізмам, бальшыня людзей. Так чаму ж мы павінны ад гэтага хавацца? Ну, і яшчэ перад тым, як вы пачнеце чытаць, я хацеў бы сказаць, што таксама для мяне вельмі дзіўная пастаноўка гэта чаму не пакараны герой алкаголік, гераіня алкагалічка. Ну, таму што колькі алкаголікаў пакараныя ў жыцці навокал нас, і ўвогуле, што это за пастаноўка пытання, што за нешта мусіць абавязкова прыйсці пакаранне. Нават калі вы лічыце, што гэта справядліва, шаноўныя людзі, у которых у галавах ёсць гэтае пытанне, так наш свет, ён несправядлівы. І нават калі вы лічыце, што нехта мусіць быць пакараны, тое, што ён застаецца без пакараны, это абсалютная норма.
Ну гэта як бы мне здаецца, што гэта хрысціянскі этас на нас так уплывае. Пачуццё віны, пачуццё сораму і пачуццё страху. Я не думаю, што гэта будуе чалавека. Я думаю, што гэта яго значнай ступені руйнуе. Але мне не хочацца крыўдзіць хрысціянаў. Што ж, паслухаем невялічкі кавалачак, самы пачатак. Так, да дамавіны называецца. Чаму называецца? Таму што яна едзе хаваць бабку. Калі ты ў грамадскай прыбіральні адкаркоўваеш пляшку ключом і аблізваеш з яго віно, каб ні кроплі не прапала, табе ўжо няма чаго баяцца. Тым больш, калі гэта ключ не адкуль. Рына аблізала ключ, а потым спрактыкавана хлёбнула так, каб корак не ўсплыў, а віно палілося ў горла. Алкагалізм, як любы занятак, мае свае сакрэты і патрабуе практыкі. Рына сядзела ў прыбіральні гандлёвага цэнтра і старалася піць бязгучна, каб не чуваць было ў суседніх кабінках. Гісторыя жаночага алкагалізму пішацца ў грамадскіх прыбіральнях. Гэта пункцірны шлях кожнай гарадской алкагалічкі. Алкагалічкі ж вясковыя маюць месцы і схованкі паўсюдна. Да прыкладу, Танька, залатая страказа, трымала свае пляшкі на яблынях і закусвала яблыкамі, не зрываючы. Усе яблыкі ў іх былі ў надгрызеных. Прабачце, усе яблыні ў іх былі ў надгрызеных яблыках. Халодныя зеленкавыя воды мазэля, купленага яшчэ ў Дармштаце і трыманага да Варшавы, хлынулі ў сухую адхлань і ператварылі благое ў добрае. Я думаю, хопіць. Канешне, мне б хацелася яшчэ крыху, але ладно, будзем кароткімі перабежкамі. Можна ж ўрэшце рэшт папрасіць вас што-небудзь прачытаць яшчэ раз. Яшчэ вось, што мне цікава, як чалавеку, на жаль, цяпер ужо далёкаму ад света літаратуры, гэта выдавецтва з назвай Фляумбаум. Фляумбаум, да. Выдавецкая ініцыятыва, бо іх так і не зарэгістравалі. Гэта беларуская. Это беларуская ініцыятыва, так, яна не зарэгістраваная натуральна. І там, вось... Это ж трэба ліцэнзію на выдавецкую. Это ўсё вельмі складана. Але я б не хацела на гэты тэмат размаўляць, бо я зусім у гэтым нічога не цямлю. Ну, як, я не ведаю, гэта яны вас знайшлі, ці вы іх, як... Ой, это моя любимая гісторыя. Без гісторыі. Я палола агарод, а я люблю палоць агарод, таму што уяўляла, што гэта фашысты, я іх выполваю. З дзяцінства ў мяне ёсць такое. І ваявала я з гэтымі фашыстамі. І тут зазваніў тэлефон і сказаў, што так і так. Святлана Алексеевич, Алена Козлова. Я подумала, што гэта жарт з гэтага прама агарода, з гэтымі каравымі рукамі, стоячы па калена. Я дамовілася пра тое, што гэта будзе кніжка. А так, а хто званіў? Вот рэальна... Спадарня Козлова званіла. Спадарня Козлова. Анка ўпала. То бок гэта выдавецтва, выдавецкая ініцыятыва, яна звязаная з Алексеевич. Так. І называецца прыўкрасна. Это адначасна імя цудоўнай творчыні, так, спадарні Еўгеніі Фляумбаум, а яшчэ яго можна перакласці як слівовае дрэва. Фляумбаум. Так. Так. Вось раскажыце мне, Ева, як гэта ўвогуле быць сёння пісьменніцай? Ну, я не маю на ўвазе адрозненне паміж пісьменнікам і пісьменніцай, а ўвогуле пра тую сітуацыю, якой знаходзяцца сучасныя літаратары і літаратаркі, да? Ці марыце вы пра, ну, хаця, можа, ўжо гэты момант наступіў, але пра той момант, каб жыць з літаратуры? Ці гэта, наадварот, не ваша мэта? І мне комплекс самазванца, калі шчыра, сур'ёзна. Я калі напісала першую кніжку сваю, так, і мне пачалі гаварыць, да ты пісьменніца, я думаю, господи, зналі б вы, это зусім не тое. І ў мяне дагэтуль захоўваецца комплекс самазванца. І таму я б хацела, я яшчэ раз гавару, каб да мяне ставіліся не вельмі сур'ёзна. Як пісьменніца мне жывецца працудна. Таму што я абажаю хадзіць па горадзе, напрыклад, ці па вёсцы, і заўважаць найменшыя дэталі чалавечых паводзінаў. Як людзі выглядаюць, як яны сябе паводзяць, як выглядае сусвет. Ну і калі ўжо мяне можна лічыць пісьменніцай, то можна сказаць, што я вельмі шчаслівая пісьменніца. Аўтарка 2 малесенькіх тоненькіх кніжачак. Што вы робіце з вось гэтымі дэталямі? Вы запамінаеце, ці прыходзіце дадому і запісваеце? Запісваю ў нататніках, у мяне шмат такіх нататнікаў. Як у Ільфа і Пятрова, памятаеце, у іх ж далёка не ўсё ўвайшло ў іх кнігі. І калі чытаеш іх запісныя кніжкі, это просто такое чытво, боже ж мой, это просто рай нейкі. У мяне яно, конечно, больш рванае. Можа быць падобна на Солана Ундервудзе крыху Даўлатава кавалачкамі. Да, я таксама падумаў, што, канешне, круто, што ўсё гэта публікуецца, і можна
прасачыць нават у пэўным сэнсе эвалюцыю, да, у пэўным сэнсе што і чаму засталося па-за межамі старонак выдадзеных кніг і падумаць пра гэта. А як складаецца ў такім выпадку твор? Цудам. Гэту кніжку я пісала 10 гадоў, так, і я думала, господи, як же ж мне з сюжэтам вывярнуцца? Але калі я вось уже набрала матэрыял, оно само пачало складвацца. На гэтае верцяно пачалі і было вельмі шмат нейкіх містычных супадзеянняў. Мне сустракаліся героі, пра якіх ніхто не ведае. Наша вось спадарня Ганна і Северынец Любімчык, Лазіў Вулькін, савецкі гестапавец, так? Ён же ж так нагадвае Вельзевула перавернутага. А гэта сапраўднае прозвішча. Я яго знайшла ў архівах. Я знайшла публікацыі пра гэтага вялікага дзеяча, які займаўся знішчэннем людзей у Беларусі. І многа такіх супадзенняў, я ўжо іх не памятаю. Ну, я вось сябе гэта уяўляю так, шмат нататнікаў і нейкая думка ў галаве. Так. І это ж трэба ведаць, што ў якім нататніку занатавана, то бок неяк гэта ўсё сістэматызуецца, да? Як гэта выцягнуць вось з гэтага 10гадовага досведу, менавіта тое, што крышталізуецца на 140 старонках. Мне, канешне, здаецца, што справа не ў аб'ёме. Не ў аб'ёме, але ў мяне было 500 старонак. Так, і я рэзала, кроіла. Урэшце рэшт, у мяне ёсць такое не вельмі цэнзурнае параўнанне маёй творчасці, так? Памятаеце, у Футураме ёсць такі звярок, які какае вельмі цяжкай матэрыяй. Да. Да, так вот у мяне было параўнанне, што я проста какаю вельмі цяжкай канцэнтравана. матэрыяй. Так. Я кандэнсавала гэта ўсё. Мне было цікава зрабіць сапраўды цяжкую матэрыю. Ну вось я, дарэчы, бачу адразу в сабе нежаданне мірыцца вось з гэтым падыходам, не стаўцеся да мяне сур'ёзна. То бок кніжку напісалі, выдалі, а ніякай адказнасці несці не хочам. Менавіта так. Ну, круто. Не хачу я несці ніякай адказнасці. Але так не бывае. Мне здаецца, што это частка вось гэтага крыжа, які нясе пісьменнік, ну і ўвогуле любы творца, да? Гэта тое, што як бы так выслізгнуць з-пад гэтага крыжа? Ну, паглядзім. У прынцыпе, па-першае, 21 стагоддзя, па-другое, розныя сітуацыі і лёсы пісьменнікаў здараюцца. Я так думаю, што большасць пісьменнікаў і пісьменніц ўсё ж такі хочуць атрымліваць асалоду ад свайго статусу. А тут у нас абсалютна іншы. Знаеце, хто мой любімы герой? Злое насякомае Карамазаў старэйшы. Злобны трыкстар. Вы разумееце, да якой ступені я ўвогуле пазбаўлена пачуцця адказнасці? Ён всіх трыерыць, але... Так, але пры гэтым юродзе вы прыкінецца кім заўгодна. У яго было вельмі злое пачуццё гумару, вельмі дасціпнае. Не чапайце мяне, я ні за што... Ну ладно. Сябры, што хачу сказаць. У прынцыпе, паўгадзіны вельмі такой плотнай, цяжкай матэрыі размовы з Евай Вежнавец пра кнігу «Па што ідзе швоўча» мінулі. І калі шчыра, у мяне ёсць жаданне, раней у нас творчай кухні былі па гадзіне, нават крыху больш, да? Але ў мяне ёсць жаданне ўвогуле не цягнуць кота за хвост, тым больш, што перад эфірам, перад гэтым стрымам пісьменніца прызналася нам, што яна ўжо стамілася ад таго, каб, ну, я думаю, што это таксама какетства, але ад гэтых бясконцых прэзентацый, на якіх трэба распавядаць, пра што ж там вядзецца ў гэтай кнізе і адказваць прыкладна на такія ж пытанні, якія я вось сяжу і задаю цяпер. Таму захаваем крыху няскончанасці і недасказанасці, і на гэтым сённяшнюю творчую кухню скончым. Дзякуй вам вялікі, спадарыня Ева, што завіталі да нас на Еўрарадыё. Удачы. Дзякуй. На прэміі Гідройца. І, канешне, вось гэты падыход ніякай адказнасці. Я яго запомню і, магчыма, паспрабую інтэграваць ва ўласнае жыццё. Мне вельмі ён падабаецца. Да пабачэння. Да пабачэння. Да пабачэння, шаноўныя слухачы і гледачы Еўрарадыё. Пабачымся і пачуемся.